Вандруем па рэгіёнах Беларусі, даем мерца ў жывую гісторыю, захапляемся разнастайнасцю жыцця, знаёмімся з людзьмі і спазнаем саміх сябе. Падарожжа ў глыбінку. На хвалях Радыё Беларусь. Вітаю аматараў вандровак на хвалях міжнароднага радыё Беларусь. Я, Вікторыя Пяткевіч, традыцыйна ў гэты час запрашаю вас у новае падарожжа па беларускім краі. У чароўны, напоўнены цудамі калядны час прапаную вам і адпаведную вандроўку. Ад Раства Хрыстова 7 студзеня і ажно да 19-го вадохрышча спрадвеку беларусы калядавалі. Гэта традыцыя ў розных варыяцыях жыве і сёння, асабліва ў беларускай глыбінцы. На Капыльшчыне ў вёсцы Семежава так званыя калядныя цары нават занесены ў спіс нематэрыяльных культурных каштоўнасцей ЮНЕСКО. Абрад праводзіцца толькі адзін раз на год у шчодры вечар. Што адбудзецца ў Семежава ў гэты магічны вечар, даведаемся ад дырэктара Семежаўскага цэнтра культуры і вольнага часу Тацяны Шауры. 13 студзеня у нас, як заўжды, пройдзе калядны абрад цары. Пачатак у 15 гадзін. Тут у цэнтры каля Дома культуры будзем збірацца. Спачатку такая невялікая ярмарка, угашчэнні. Будуць прадаваць сувеніры, зроблены нашымі майстрамі Копыльскага раёна, майстрамі раённага цэнтра ткацтва. Потом приедуць да нас хазяйкі. У іх ёсць у клубах такія любительскія клубы па інтарэсах, дзе робяць розную выпечку, такія традыцыйныя стравы. Чай, будзе угашчэнне для ўсіх. Бліны абавязкова. Потым канцэрт. Цэлы час будзе гучаць у нас канцэрт. З 15. Тут прямо на вуліцы. У нас вот на парозе. Сцэна гэта прыступкі ў Палац культуры. Да, прыступкі. А эта выставка, ярмарка, ўсё это насупраць у скверыку. Там будзе ёлка стаіць упрыгожаная. Тут у нас прыступкі таксама упрыгожаныя, ёлкі стаяць. Это ж всё яшчэ ідуць каляды, это святы. Снегавікі. І потом уже ў 17:00 начинается галоўнае дзейство. Выходзяць наши цары. Два коллектива. У нас есть школьники, молодшая группа, где удзельнічаюць наши хлопцы со школы з мясцовай. И дорослые, молодые хлопцы, мужчины, которые живут на территории нашей вёсцы, працуюць у мясцовым калгасе. Кто слесарам працуе, кто скотником, аграномы есть, студенты приезжаюць. Их отпускаюць уже ў гэты час на наш абрад. 12 человек у кожнай группе. 7 цароў, самые высокие прыгожие хлопцы, одеваюць белые кашулі, поясами подпоясываются, вместо гальштука хустка такая, чырвоная, великая. Шапки одеваюць. Ими командуе лекар, гамбургский аптэкар, той уже в военной форме. Командуе, куды заходить, направо-налево. Там лечыць іх рознымі лекамі, бо те цары часто хварэюць, б'юцца паміж сабою, цар Мамай, цар Максіміліян. А у лекара такія лекі, так сказать, гумором. Што ў цябе баліць? Голова. Калі баліць голова, брыць да гала, намазаць рэчкай, хай будзе як барабан турэцкі. Або што ў цябе баліць? У наступнае пытаецца пяткі. Калі баляць пяткі, трэба наварыць мяткі, 7 разоў дубінай абвесці, а потым хвораму стаканчык гарэлкі падняць. Вось ідуць па вуліцы, заходзяць у тыя хаты, пераважна, дзе жывуць маладыя дзяўчаты, або куды запрашаюць, заходзяць у хату або ў сенцы, калі яшчэ захаваліся сенцы, такое халоднае памяшканне ў хаце, і паказваюць гэта прадстаўленне. Потым гаспадары іх шчодра узнагароджваюць, так сказать, даюць паесці, ну і абавязкова ж выпіць. Як дарослым даюць пляшачку гарэлкі, каўбаску, сала, хлеба, а уже школьнікам малодшым даюць цукеркі, пячэнне, яблыкі. І так ідуць ад хаты да хаты. Калі ўжо сцямнее, зусім цёмна становіцца, у іх ёсць паходні, запальваюць. І вельмі прыгожыя фотаздымкі атрымліваюцца, ну ўжо з паходнямі ідуць, маршыруюць. Заўжды гэта такі, можна сказаць, кульмінацыйны момент у нашым абрадзе. Усе чакаюць, каб зрабіць хорошы фотаздымак, а асабліва, калі яшчэ снег падае.
падае. А ён у апошнія гады так рэдка бывае. У мінулым годзе быў снег, а неяк адзін год вообще снега не было. Калі ўжо запалілі паходні, яшчэ трохі паходзяць, пакуль не ўтомяцца, збіраюць вялікі мяшок і ідуць дзе-небудзь, трэба ж пачаставацца, завуць дзяўчат сваіх і гуляюць да самай раніцы. Атрымліваецца, што ідуць две дэлегацыі, школьнікі і дарослыя. Ну, гэта мы цяпер зрабілі. А раней як было ў Семежы? Сколькі вуліц, на кожнай вуліцы быў свой гурт. Хадзілі па сваёй вуліцы. Ну, гэта ж, знаеце, такое свята, дзе можна ж было павесяліцца, і кожны ж хацеў павесяліцца, і моладзі было много. Ну, а цяпер же моладзі ў нас мала, так ходзяць толькі два гурты. А раней, як нам старажылы расказваюць, ой, у іх же ж тут такая канкурэнцыя была. Хто лепш будзе хадзіць, дзяўчата только іхнія. Даже калі не ўспявалі яны абыці 13-го у шчодры вечар, то хадзілі яшчэ і 14-го. На наступны дзень. Мы ўжо не ходзім 14-го. Колькі хат плануеце абысці? Ну, колькі атрымаецца, хат 7, 8, 10. Адно прадстаўленне колькі доўжыцца? Минут 20. Да трэба ж і пабіцца, і палячыць, і песню паспяваць, і патанцаваць. Это ўсё займае час. Гэтак. Па сутнасці зараз гэта ператвараецца ў такую часткова турыстычную атракцыю, калі прыязджаюць людзі зацікаўленыя з Мінска, з іншых, адусюль. Гэта адкрытае мерапрыемства, правильно? Якім чынам яны ўдзельнічаюць? Ведаеце, усе не могуць памясціцца ў хаце. Хаты невялікія, а наш гурт, дай Бог, тоже 12 хлопцаў. Былі такія выпадкі, што прасіліся паўдзельнічаць, мы давалі ім роль механошы, давалі адзецца. Можна хутка ўключыцца. Да, і там слоў немного, папрасіць, што дзякуй гэтаму дому, дайце нам чым багаты. І гэта сама роль такая, што не трэба рэпетыцыі. Былі турысты, которые прасіліся таксама паўдзельнічаць, але ж мы жанчын жа не бяром, только адныя хлопцы. Чаму так? Чаму так? Гэта здаўна, па, так сказаць, мясцовай легендзе. Тут жа стаяў полк царскай арміі. І з тых вякоў хлопцы толькі і хадзілі, потому што в арміі ж былі ж толькі адныя хлопцы. І яны паказвалі эту драму «Цар Максіміліян», дзе таксама ўсе ўдзельнікі мужчыны, а жанчыны не ўдзельнікі. Жанчыны, дзяўчаты беглі ззадзі паглядзець, і потым уже ўсё закончылася, пачаставацца. Сюды фігуруе 18 стагоддзе, так, узнікнення вось гэтай традыцыі. Ёсць больш пэўныя даты? Не. Нам гэту легенду, ці так сказаць, адкуль это пашло, он расказаў наш быўшы мясцовы настаўнік, который вельмі захапляўся гісторыяй роднага краю. І ён нам сказаў такую легенду, адкуль мог пайти гэты наш абрад. Вот именно з того века, як у нас тут стаяў полк царскай арміі. Мы пашлі к тым, хто ўдзельнічаў у гэтым абрадзе ў 60-х, 50-х годах. Былі яны нам далі фотаздымак. 56-й, мабыць, год. Яны былі зняты у шапках, у гэтым белым адзенні, паясах. Мы по гэтаму фотаздымку зрабілі, прастылізавалі такія касцюмы падобныя. І ён усе словы нам сказаў, якія гаварылі. Мы яшчэ ўспелі запісаць. Ён хадзіў сам і ведаў на памяць і нам расказаў. Давай! Давай! Здрасте вам! Я прибыл к вам! За кого вы не почитаете? За короля немецкого, чи за султана турецкого? Я не есть король немецкий и не султан турецкий. Я есть грозный царь Максимилиан. Солнцу брат, луне сват, усьому свету блескучая голова. Налет! О! На месте! Шагом! Марш! Лёй! Лёй! Раз, два, три! Раз, два, три! На месте! Стой! Раз, два! Направо! Вот! Паводле традыцыі ў семежаўскім абрадзе калядныя цары выкарыстоўваецца толькі адна мелодыя, руская народная «Пасеяли беду на берегу». Абрадная сімволіка строга выконваецца і сёння. Мая суразмоўца, дырэктар семежаўскага цэнтра культуры і вольнага часу Тацяна Шаура кажа, што ў сярэдзіне 90-х гадоў мінулага стагоддзя ім пашчасціла. Яны паспелі распытаць літаральна апошніх сведак жывога абраду, бо традыцыя калядаваць перарывалася ў савецкія часы. У савецкі час
нельга ж было хадзіць, это ж што вы з работы маглі прагнаць і пасадзіць і на 10 сутак. У 96-м годзе была распрацавана праграма па адраджэнню народных святаў, абрадаў, рамёстваў. Ну і мы, каждый сельский совет, каждая вёска рашала, што ж мы можем адрадзіць, што есть такое, чтобы показать. А к нам часто приезжали навукоўцы. Татьяна Ивановна Кухаровна к нам приехала с Академии наук, она фольклорист. Мы ходили, збирали розныя паданні, казки, песни, прыказки, прыбаўкі. И бабульки тут кажуць: а, у нас же некалі цары ходили. Она: что за цары? Вы расскажите, что это за цары? Ну, вот такие ходили хлопцы на каляды. И она нам поддала эту идею, что вы адрадзіце гэты абрад. Потому что я такого обрада не чула. И она нам подсказала. Мы адрадзілі, зрабілі этот абрад. И вот и она привезла эту здымачную группу. Уже как мы зрабілі гэты абрад, походили по вёсцы. На наступны год я привезла эту здымачную группу Белвідеацэнтра. И сняли фильм. Показали тады по телебаченню. А потом уже, як у Республицы была принята эта программа, где складывались спис нематериальной культурной спадчыны, тоже отбирали такие элементы, какие больше нигде не сустракаются. Вот только вот и мясцовости, и все. А у нас был уже и готовый фильм, и традиция адродженная. И нас занесли в этот спис. Через этот спис попали в ЮНЕСКО. У нас жила эта традиция. Мы кожные каляды ходили, щедровали. Наше мясцовое насельніцтва падтрымлівала. Вот такие аргументы. Чтобы обовязково захоўвалася, чтобы насельніцтва падтрымлівала эту традицию. Каб был кто-то зацікаўлены, какая-то группа людей, гурт, который адраджае и ходит за этим. Мы смогли все эти умовы выканать. Есть такие, что и годов по 15 ходили. Есть такие старожилы. В основном застаются те, кто был, добро зарекомендовали себе, ведают что-то такое. Есть и меняется. Пераемственность, она всюду повинна быть. Падарожнічайце з радыё Беларусь. Сябры на хвалях міжнароднага радыё Беларусь, сёння мы хадзілі разам з каляднымі царамі ў вёсцы Семежава Капыльскага раёна Мінскай вобласці. Нагадаю, што само дзейства адбудзецца ў шчодры вечар 13 студзеня. Далучайцеся. Вандруем па рэгіёнах Беларусі, даем мерцаў жывую гісторыю, захапляемся разнастайнасцю жыцця, знаёмімся з людзьмі і спазнаем саміх сябе. Падарожжа ў глыбінку. На хвалях радыё Беларусь.